Кожны думае, што яго гэта не кранецца. Такія думкі былі ў Святланы. З-за цяжкага фінансавага становішча жанчына вырашыла зарабіць грошы ў сферы эскорт-паслуг. Праз інтэрнэт пазнаёмілася з жанчынай, якая нібыта працавала менеджерам у начным клубе. Тая прапанавала Святлане працу на Кіпры з доходом от 5 до 8 тысяч долларов за месяц. Жанчына згадзілася. Когда я прилетела в Кипр, меня забрал один из менеджеров. Он отвез меня в больницу для того, чтобы я сдала определенные анализы. Затем меня увезли в ночной клуб. Там мне тот самый менеджер показал мою комнату. Здавалася б, усё пачыналася добра. Адразу трэба было вярнуць грошы за білет, бясплатна танцаваць у начным клубе. Аднак усё пайшло інакш. Святлане прыйшлося аказваць сексуальныя паслугі. После этого дня у меня получились сложности со здоровьем, с которыми я долго не могла найти способ, как бороться. И я всячески увиливала от работы и всячески пыталась уйти от клиентов. Не адразу, але жанчыну адпусцілі. Без грошай у чужой краіне яна павінна была дабрацца дамоў. Пашанцавала, дапамог брат з Расіі, які купіў для яе білет. На жаль, такіх выпадкаў шмат. На сёння грамадскае аб'яднанне «Клуб дзелавых жанчын» аказала дапамогу ўжо 381 чалавеку, які пацярпеў ад гандлю людзьмі. Каб засцерагчы астатніх, тут працуе гарачая лінія. Тематика консультации на горячей линии связана с вопросами трудоустройства за рубежом, обучения за рубежом, знакомства с иностранцами, заключения брака с иностранными гражданами. По вопросам паспортно-визового режима, сейчас очень много идет этих вопросов в связи с отпускным периодом. По вопросам туризма, по вопросам получения ПМЖ за рубежом и по вопросам получения полезных адресов и телефонов, куда наши граждане могут обратиться в кризисных ситуациях за рубежом. Раней, кажуць, сексуальная эксплуатацыя лідзіравала. У апошнія 3 гады на першае месца выйшла працоўная эксплуатацыя. Што патрэбна ведаць, каб не стаць ахвярай такіх сітуацый? Необходимо получить разрешение на работу. На основании этого разрешения на работу открывается рабочая виза. Либо в визовом центре, либо в посольстве той страны, куда вы собираетесь на работу. Далее, вы всегда должны уточнить, когда будет заключаться трудовой договор, на каком языке будет заключен трудовой договор. Перед отъездом необходимо сделать ксерокопию своего паспорта и обязательно хранить две ксерокопии паспорта отдельно где-то от оригинала. Необходимо взять какую-то сумму денег на возможное возвращение домой. Необходимо открыть роуминг или приобрести карточку для СМС-сообщений. Пры страце пашпарта за мяжой неабходна звяртацца ў паліцыю, а таксама ў консульства сваёй дзяржавы. Пры наяўнасці ксеракопіі пашпарта асоба хутчэй ідэнтыфікуецца. Каб не стаць ахвярай гандлю людзьмі, неабходна загадзя прадугледзець усе нюансы. Атрымаць неабходную інфармацыю можна па гарачай лініі грамадскага аб'яднання «Клуб дзелавых жанчын». Анастасія Цукун, Роман Філюціч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».